Засталося 3 дні до канца ультыматуму Зяленскага. Лукашенко заклікае жыхароў Гомельшчыны не хвалявацца, а сам з'язджае ў доўгую замежную камандзіроўку. Польшча адказала беларусам, ці могуць яны зрабіць сваякам запрашэнне на візу. Калі ў Менск прыедзе спецпасланнік Трампа Джон Коул, запыталіся дарадцу Ціхановскай. Арына Сабаленка выходзіць замуж. Якім будзе яе вяселле з бразільскім бізнэсоўцам? Добрый дзень, гэта Пік Свабоды, тут Ганна Соус. Мы расказваем галоўныя навіны 23 чэрвеня і тлумачым, што яны значаць. Сёння трэці дзень ультыматума прэзідэнта Украіны Александру Лукашэнку. Зяленскі даў тыдзень на дэмантаж рэтранслятораў сігналу, якія дапамагаюць атакаваць Украіну дронамі. Зяленскі ў інтэрв'ю заявіў, што яму патрэбны не выбачэнні Лукашэнкі, а рэальныя справы. Я пояснював йому. Демонстрація конкретних кроків. Крок номер 1. Ніякої технічної підтримки. Пряма підтримка ретрансляторів. Виключити це, зняти і показати нам, що це знято. І ми закінчили це питання. Так як це передавалося їм неодноразово, ми перейшли в стадію публічного сигналу. Це говорить про те, що якщо він не зніме, ми знімемо все, що відбудеться за тиждень. Або вони, або ми. На момант нашага эфіру Лукашенко публічна не адказаў на ультыматум, але ад яго імя да беларусаў звярнуўся кіраўнік Гомельской области Иван Крупко. Президент попросил передать жителям Гомельской области, чтобы они ни о чем не волновались и ничего не беспокоились, что у нас хватит сил и средств отразить атаку любого агрессора. За некалькі дзён да заканчэння ультыматуму Лукашенко абвясціў аб доўгай замежнай камандзіроўцы і запланаванай сустрэчы з Пуціным. Сярод тэмаў магчымыя праблемныя пытанні, якія менавіта не ўдакладняецца. Увечары 22 чэрвеня чакаўся выступ сталага прадстаўніка Беларусі пры ААН на паседжанні Рады бяспекі ААН, прысвечаным вайне ва Ўкраіне. Валянцін Рыбакоў не выступіў, а прадстаўнік Украіны ў сваёй прамове не згадаў пра ультыматум Зяленскага Лукашэнку. Чаму? Тое, што Рыбакоў не стаў удзельнічаць у гэтым, мне падаецца, што менавіта прычына ў тым, каб не надаваць некага нового імпульсу гэтай спіралі эскалацыі, нават вербальнай. Гэта досыць небяспечна. І мы бачым, што за апошнія паўгады беларускі бок асэнсавана адыходзіў ад магчымасцяў таго, каб удзельнічаць, адказваць на тыя атакі вербальныя, якія мы чулі з боку Кіева. Што тычыцца украінскага боку, то сапраўды мяне выклікала здзіўленне, што Украіна не скарысталася магчымасцю расказаць міжнароднай супольнасці пра тую немінучую пагрозу, якая сыходзіць з боку Беларусі, пра якую казаў прэзідэнт Зеленскі, бо Рада бяспекі ААН – гэта тое самае месца, дзе трэба абазначаць такія праблемы. Крамлёўскі прэсавы сакратар паведаміў, што Пуцін хутка абмяркуе заявы Зяленскага з Лукашэнкам. Адначасова Пяскоў абвінаваціў украінскага прэзідэнта ва ўмяшанні ва ўнутранай справы Беларусі і замаху на яе суверэнітэт. А прэсавая сакратарка Еўракамісіі Аніта Гіппер заявіла, што украінскі бок мае права на самаабарону. Беларусь працягвае спрыяць расійскай ваеннай агрэсіі супраць Украіны. Вось чаму Еўразвяз увёў санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі і гатовы да далейшых мераў, пакуль улады Беларусі будуць працягваць дзейнічаць такім чынам. Вядома, украінскі бок мае права на самаабарону. У чаканні заяваў Пуціна і Лукашэнкі дзяржаўныя СМІ і прапагандысцкія каналы ні разу не ўжылі слова «рэтранслятары». Галоўнае патрабаванне Украіны аб дэмантажы абсталявання. Прапаганда абмяжоўваецца абвінавачаннямі ва ўцягванні Беларусі ў вайну. А міністр абароны Беларусі Віктор Хрэнін кажа, што Беларусь назірае за сітуацыяй і не імкнецца да ўцягвання ў канфлікт. Военного смысла втягиваться нам в конфликт или чтобы или нас, как говорят, хотят втянуть, его нет. Ультыматум Зяленскага прагучаў праз 2 дні пасля інцыдэнту з аўтобусам, які перавозіў беларускіх дзяцей у расійскі горад Геленджык на адпачынак. Расійскі следчы камітэт назваў вінаватымі ў атацы на аўтобус камандуючага сіламі дронаў Роберта Броўдзі і начальніка ваеннай выведкі Украіны Олега Івашчэнку, а таксама 3 шараговых вайскоўцаў Украіны. Украіна сваю датычнасць да інцыдэнту адмаўляе. Чарговы запіс аб вызваленні палітвязняў зрабіў у сацыяльнай сетцы X спецыяльны пасланнік прэзідэнта США па Беларусі Джон Коул. Ён адрэагаваў на публікацыю лідаркі дэмсілаў Беларусі Святланы Ціхановскай у сувязі з гадавінай выхаду на волю яе мужа, блогера Сергея Ціхановскага. Іх будзе больш, напісаў Коул. 15 чэрвеня спецпасланнік заявіў, што неўзабаве можа чарговым разам прыбыць у Менск.
Тыя паведамленні, які мы бачылі ад спадара Коула ў X, яны даюць надзею і зноў-такі яшчэ раз падкрэсліваюць, што амерыканская адміністрацыя не спыняла і працягвае свае намаганні па вызваленні ўсіх беларускіх палітзняволеных, і вельмі важна, што это застаецца ў фокусе, ва ўвазе амерыканскай адміністрацыі. Але як это адбывалася за мінулыя 7 хваляў вызвалення, за апошнія 16 месяцаў, гэтыя перамовы яны непростыя, і гэта тыя перамовы, якія ў пэўных аспектах датычна дэталяў, датаў, яны мусяць мець некую адпаведную дыскрэтнасць, цішыню. Міністэрства замежных спраў Польшчы паведаміла, што беларусы, якія знаходзяцца ў Польшчы на гуманітарных падставах, могуць запрашаць бліжэйшых сваякоў, бацькоў, дзяцей, дзядуль, бабулі, унукаў на аснове натарыяльна заверанага запрашэння праз консула. Такім чынам, МЗС адказала на зварот кіраўніка НАУ Павла Латушкі. Праблема актуальная для тысячаў беларусаў, якія эмігравалі пасля 2020 году і не могуць вярнуцца на радзіму і сустрэцца са сваякамі. Дзве беларускія суддзі, вядомыя палітычнымі рэпрэсіўнымі прысудамі, завяршылі кар'еру па розных прычынах. Звольнілася на ўласнае жаданне лепельская суддзя Ірына Кручыніна. Яна выносіла рашэнні супраць медыкаў, пастара і ратавальнікаў. А 60-гадовая суддзя з Воршай Ірына Кохава страціла пасаду на ўказ Лукашэнкі за правіну несумяшчальную з дзяржаўнай службай. Сярод яе рашэнняў арышт чалавека за карблення голубоў і 2,5 гады калоніі за абразу чыноўніка. За што дакладна Лукашенка звольніў Кохаву, невядома. Ці мараць беларускія лекары, якія працуюць за мяжой, вярнуцца ў Беларусь, як сцвярджае Александр Лукашенка. Пра гэта распавёў Александр Лунчук, доктар з Беларусі, які ўжо шмат гадоў працуе ў Фінляндыі. Александр Лунчук быў адным з дактароў, якія адрэагавалі ў сацыяльных сетках на абразлівую заяву Александра Лукашэнкі пра тое, што многія дактары нібыта просяцца назад у Беларусь. Калегі, паступіла прывабная прапанова вярнуцца на радзіму мыць посуд. Пакуль паспрабую яшчэ крыху памучыцца лекарам у Фінляндыі, напісаў ён. Александр пакінуў Беларусь 10 гадоў таму, калі яму было 24. За плячыма былі медычны універсітэт, інтэрнатура і праца па размеркаванню ў паліклініцы. Пришел в поликлинику по распределению хирургом. И здесь оказался ужас, что я работал один. То есть, по идее, должно было быть 2 хирурга, а я был один и вот только выпустился. Лекары раздражнялі абавязковыя суботнікі, публічныя разборы супрацоўнікаў на сходах. Калі ён паспрабаваў паступіць у ардынатуру ў судзіннай хірургіі, кіраўніцтва не дало згоды. Тады малады медык вырашыў, што надышоў час з'язджаць. Сёння Александр працуе хірургам па універсітэцкім шпіталі ў Фінляндыі. Каментуючы нядаўнія заявы Александра Лукашэнкі пра тое, што лекары нібыта хочуць вярнуцца на радзіму, Александр кажа, што ў ягоным коле такіх людзей няма. Першая ракетка свету, беларуская тэнісістка Арына Сабаленка, рыхтуецца да вяселля з бразыльскім бізнэсоўцам грэцкага паходжання Георгіясам Франгулісам. Заручныя адбыліся сёлета ў сакавіку. Сабаленка сказала, што не хоча вялікага вяселля, максімум чалавек 300. 300 people максімум. 27-гадовая Сабаленка ўладальніца 4 тытулаў вялікага шалому. Двойчы запар яна была прызнаная найлепшай тэнісісткай свету. 37-гадовы Георгіяс Франгуліс уладальнік сеткі кропак заровага харчавання ў Бразіліі па ўсім свеце. На заручыны ён падарыў пярсцёнак з дыяментам 12 каратаў, коштам да $3 мільёнаў. Арына Сабаленка паслядоўна пазбягае ацэнак вайны Расіі супраць Украіны і заяўляе, што спорт па-за палітыкай. У 2020 годзе яна падпісала ліст спартоўцаў у падтрымку Александра Лукашэнкі. Гэта былі навіны 23 чэрвеня. У нас толькі праверанай інфармацыі, вартай даверу каментары. З вамі была Ганна Соус. Чакаем вашых падабаек, водгукаў і парадаў.